Як вы ўспрынялі гэтую перамогу? Ну, для нас, на самом деле, это есть подтверждением того, что выборцы падтрымліваюць нашу программу, падтрымліваюць все дзеянні, якія мы проводили праз Координацыйную раду за апошнія 2 гады. И, ну, тут, конечно, можно шмат разважаць про агульную колькасць тых людей, якія прынялі ўдзел у галасаванні, но для нашай фракцыі это таксама станоўчы паказчык, бо мы атрымалі на 6 месцаў болей, чым мелі у Координацыйнай радзе папярэдняго склікання. Это значит, что есть пэўная ацэнка, есть падтрымка і есть абавязак рабіць все тое, што мы дэкларавалі ў сваёй перадвыбарнай праграме. Вы кажаце, што у вас нават ёсць як бы станоўчыя вынікі, плюс 6 мандатаў, так, але калі ў цэлым, то бок вы не згодныя з думкай, што гэтыя выбары сталіся, ну, з думкай многіх экспертаў, так, што гэтыя выбары сталіся сімптомам крызісу ў дэмакратычных сілаў, нават, сказалі бы, глыбокага крызісу ўсёй беларускай дэмакратычнай супольнасці? Ну, а ці ёсць нейкія альтэрнатыўныя канцэпты і альтэрнатыўныя праекты. То есть іх на сёння няма. Мы маглі бы параўноўваць, што калі было б нейкі іншы працэс, калі б за прадстаўнікоў іншых групаў палітычных выступіла значна больш людзей, тады мы маглі бы казаць, што так, тыя ідэі, якія мы праводзім, якія мы спрабуем рэалізаваць, яны не карыстаюцца падтрымкай. Но так няма. Тут было супрацьстаянне, тут было змаганне, але змаганне з рэжымам, які всеми сіламі хацеў зрабіць так, каб выбары ввогуле не адбыліся, каб беларусы не мелі альтэрнатывы, каб не было прадстаўнічага органа. На это былі кінуты велізарныя рэсурсы, і грашовыя, і людскія, прапаганды, і так далее. Ну, тым не менш, мы здолелі прайсці праз свой. То бок вы крызіса не бачыце? Вось вы не згодныя, што гэтыя выбары паказалі крызіс? Я досыць даўно ў палітыцы і бачыў вельмі шмат крызісаў, вельмі шмат крызісаў. Ну, але што цяпер адбываецца? Таксама можна яшчэ ацэньваць па-рознаму. Зараз адбываецца спад грамадска-палітычнай актыўнасці. Это таксама пэўная заканамернасць. Пасля падзеяў 2020 года немагчыма трымаць увесь час эту планку на такім высокім узроўні. Але можна таксама замерыць это па і шэрагу іншых параметраў. Напрыклад, падтрымка тых жа палітвязняў, калі яшчэ 3 гады таму праходзіў марафон, все масс-медыа в это інвеставалі, это было вядома, как бы, ну, даносілася інфармацыя максімальна шырока. Дзесьці больш за 11 тысяч персанальных ахвярадаўцаў прыняло ўдзел. Зараз, калі мы ацэньваем апошнія масавыя зборы, гэта ўжо в разы меней. Тое ж самае па выхаду на акцыі пратэста альбо святкавання того ж дня волі, мы бачым, што ідзе спад. Мас-медыа могуць заўважыць таксама па сваіх падпісчыках альбо тых, хто заходзіць на старонкі. Ідзе спад. Это аб'ектыўны працэс. Мы працуем з тым ядром дэмакратычнага электарата, і я бы параўнаў, калі кажу, што шмат год у палітыцы, што і Беларусі падобнае мы назіралі, калі на масавыя дазволеныя акцыі пратэсту ў Мінску выходзіла людзей менш, чым выходзіць у Варшаве. Так, Юрась, я згодны. Я памятаю таксама гэтыя часы, калі там і 800 чалавек выходзіла на дзень волі ў Мінску, так, хаця і нават быў нібыта дазволены там нейкі паўдазволены фармат. Але я памятаю таксама, што вось гэтыя палітыкі, которые выводзілі гэтыя па 100 чалавек, па 500, па 800 чалавек, так, у выніку ў 2020 годзе не гэтыя палітыкі рабілі рэвалюцыю, так, і падымалі людзей. Я памятаю вас, вы падымалі. Вось, але не ты разумееце. І цяпер фактычна апазіцыя не стала ў тую ж самую каляіну, якой яна была ў Беларусі, так, да 2020 года. Просто цяпер яна за мяжой, і ў той же самай каляіне, у якіх ёсць кола прыхільнікаў. Але гэтае кола прыхільнікаў, ну, вельмі абмежаванае, вельмі вузкае, якое не ўплывае, рэальна не ўплывае на, не ведаю, на палітыку, так? Ну, былі падзеі так, вот то, пра што мы гаворым, калі был спад, але пасля адбываўся 2017 год, пратэсты супраць закона аб дармаедах, і зноў-такі і палітыкі, і актывісты. 2020 год, вельмі шмат тых людзей, якія былі ў фармальна апазіцыйных структурах, як партыя альбо НДА, яны рабіліся лідарамі пратэсту. Яны в сваіх малых гарадах выводзілі людзей, бо яны разумелі, што рабіць і дзеля чаго рабіць. І тое ж самае і зараз. Калі мы бачым нейкі пэўны спад, ну, прыйдзе час, калі ізноў-такі будзе ўздым. І гэтыя все людзі будуць запатрабаваныя. Таму тут ізноў нічога страшнага я ў гэтым не бачу. Мы як працавалі, так працуем. Альтэрнатыва ёсць, это проста спыніць усялякі супраціў.
даць магчымасць рэжыму Александра Лукашенко прэзентаваць інтарэсы беларусаў, што ён, канешне, бы хацеў, не рабіць ніякай альтэрнатывы, но ці это добры для нас выбар. Так, ну вось ваш паплечнік по блоку Павел Латушка, ён у такой нізкаявцы бачыць праблему, так, і што вот это толькі 2000, і кажа пра тое, што ёсць вот пагроза канкрэтна памяншэння і фінансавай падтрымкі з боку Еўразвяза. Ну і сказаць шчыра, ці вот для Брюсселя гэтага хопіць координаційной рады, которая обиралась 2000 людьми, так, ці фактично для Брюсселю вы, политики, зможете продать эту идею, что вот эта рада, она реально рэпрэзентуе інтарэсы людзей беларусаў. Ну, мы працуем не дзеля Брюсселю, мы працуем дзеля беларусаў, мы даем беларусам магчымасць абіраць. Так, то, што зніжэнне актыўнасці, ну, ізноў, мы ж не ўзгадалі все гэтыя перашкоды, там, якія рабіліся. Это так, гэта так. Яны таксама паўплывалі. Але тым не менш, для тых людзей, якія зрабілі свой выбар, і прычым вельмі добра, што, ну, это унікальная сітуацыя, бо раней партыі існавалі без магчымасці удзелу ў выбарах у Беларусі. То есть немагчыма было ацэніць, якая з ідэяў альбо які напрамак дзейнасці падтрымліваецца грамадствам. Но найбольш актыўнай часткай грамадства. Няхай мы гаворым пра 2000. Зараз мы это бачым. То есть то, што Павел Латушка паўсюль гаворыць пра неабходнасць узмацніць ціск на рэжым, пра неабходнасць прыцягнуць яго да адказнасці. Пры гэтым ён атрымлівае, яго фракцыя разам з рухам за свабоду, наша коаліцыя атрымлівае першае месца. Это сведчыць пра то, што людзі падтрымліваюць менавіта гэты накірунак. Хаця ёсць і альтэрнатыўныя ідэі, альтэрнатыўныя палітыкі са сваімі меркаваннямі, но іх няма. Ну вось, уласна, у координаційнай радзе атрымліваецца, што іх не будзе, так? І наколькі фактычна гэтая рада такім чынам будзе рэпрэзентаваць інтарэсы беларускага грамадства і ўсіх яе частак. Так, многія падтрымліваюць вашу палітыку і палітыку ціска Павла Латушка, і нават гэта відаць па апытанню ў нашым чаце трансляцыю. Мы пытаемся, ці Марыя Калеснікава мела рацыю, адносячыся да яе заяву пра тое, што яна змагалася не супраць Лукашэнкі, а за беларусаў, і што не то, што можна, а трэба размаўляць Еўропе з Александром Лукашенко. 60% не падтрымлівае такі падыход. А ў мяне пытанне, як тады беларусы змогуць выбраць, які падыход адпаведны ў дадзенай сітуацыі, умоўна Марыі Калеснікавай, ці ваш Павел Латушка, калі вось няма гэтай адной платформы, дзе б это все абмяркоўвалася, так, як это была б координаційная рада, так? Ну і ў сувязі з гэтым вось пытанне. Дэмакратычныя сілы цяпер они просто распадаюцца на нейкія асобныя блокі, і координаційная рада это будзе адзін з блокаў. Ці все-таки мы яшчэ будзем мець штосьці, што змагло б аб'яднаць усіх у дэмакратычных сілах? Ну, уже зараз ёсць еднасць і ёсць платформы, якія ўзаемадзейнічаюць паміж сабой. Ёсць офіс Светланы Ціханаўскай, велізарная адказнасць яе за міжнародную працу, якраз таки яна лежыць і на офісе. Ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, ёсць координаційная рада, ёсць протакол аб взаемадзеянні. Ёсць магчымасць таксама выказаць іншыя меркаванні на розных мерапрыемствах, якія праводзяць дэмакратычныя сілы. Вот недавно адбыўся кангрэс дыаспараў. Таксама штогадовы нас, напэўна, у жніўні чакае сход форум вольнай Беларусі, новай Беларусі. Таму ёсць заўсёды магчымасць выказаць сваё меркаванне. Но палітыкі, калі яны лічаць себя палітыкамі, павінны праходзіць праз выбары. Да? Вот нават в такім фармаце. Нават з такімі абмежаваннямі, пагрозай рэпрэсій і так далей, бо інакш яны не палітыкі, яны проста палітычныя блогеры, там, палітычныя каментатары, кансультанты, невядома хто. То есть, конечно, яны маюць права на ўласнае меркаванне, но хоць неяк прамацаць падтрымку гэтых меркаванняў можна толькі праз выбары. Так, ну, палітыкі ж тут змагаюцца. Вы часта тут зводзіце вот да канкурэнцыі такой унутранай. Падкрэсліваеце тое, што ваш блок абралі, значыць, вас падтрымліваюць, а вось іншых менш падтрымліваюць. Я вот вам акурат давожу, што тыя, которые не прымалі ўдзел у выбарах, іх таксама шмат хто можа падтрымліваць, ці, напрыклад, не можа, а хацеў бы, бо знаходзіцца ў Беларусі, таксама як і з координацыйнай радай. Таму што б магло б такое быць? Ці вы бачыце агулам такі варыянт аб'яднання вакол чагосьці?
Ну, Умовно кажучи, з Марією Колєснікавай, так, там, з Кныровичем, так. Тому що, от ви кажете, бо цяпер, калі паглядзець, тое, што у нас няма каардынацыйнай рады, ці там месца, дзе все абмяркоўваюць, ну, то мы маем на мяжы з булінгам і хейтам, фактычна, так, выказванні датычна той же самай Марыі Калеснікавай, так, і з боку вялікіх спікераў, паважаных спікераў, так. Ну, і абніжылася наша дыскусія нашмат. І это крызіс. Пытанне, што рабіць, пытаю я ў вас. Ну і зноў-такі прыдумляць нейкія новыя інструменты ці механізмы. Але выходзіць з крызіса можна. Шмат разоў праз гэта беларускія дэмакратычныя сілы праходзілі, склікалі кангрэсы. Але я таксама памятаю, што сабраць кангрэс, вот это адна з ідэяў, дарэчы, што ну, калі не наўпроставыя выбары, то кангрэс. Но кангрэс это не ёсць прадстаўнічым органам, тому што год ці 2 гады будзе ісці дыскусія пра колькасць месцаў. Ад кожнай з групаў палітычных будзе ісці там дыскусія пра павестку, і это нічым не закончыцца. Наўпроста выбары это адзіны інструмент, які рэальна дае магчымасць. Але мы бачылі, улады не далі правесці гэтыя нармальныя выбары. Там спадар Лібер казаў, што не, у нас толькі там невялікая частка была тых, хто не змог прагаласаваць. Ну, я паўдні спрабаваў прагаласаваць. Вельмі трэба было хацець. Няма інструментаў у ліку тых, хто не змог. Ён казаў пра тых 70 чалавек, это тых, хто зарэгістраваўся, не атрымалі бюлетэнь. І у мяне тады з'явілася першая думка. Ну, навошта тады такія выбары, калі люди не могуць, не маюць вось роўнага доступу да этого працэса, так, нармальнага доступу, так. Можа, тады трэба было перанесці, адмяніць, перафарматаваць гэты працэс, каб вось так правальна не выглядаць. Ну, з задавальненнем разглядзім любую іншую альтэрнатыву. Но на сёння не мае такіх ідэй. Дарэчы, калі вот кранулись тэмы хейтараў, вельмі цяжка зразумець, што яны прапаноўваюць. То есть шмат. Вы кажаце пра Марыю Калеснікаву цяпер? Не пра Марыю, там Фейсбук, розныя людзі, якія проста як на працу выходзілі з раніцы да вечара і завальвалі каментарамі ўвесь гэты працэс, а ў іх няма альтэрнатывы. То есть яны не даюць адказ на пытанне пра то, ці патрэбна беларусам незалежнае прадстаўніцтва, ці не патрэбна. То есть, ну, как бы элементарнае пытанне. Яны не даюць адказ на пытанне, што можа быць альтэрнатывай ў гэтай сітуацыі. То есть якая іншая форма прадстаўніцтва можа быць, акрамя каардынацыйнай рады. Этого нема. То есть есть такі сплошны хейт, но мы до этого призвычаились, на жаль. Мы разумеем, што в такіх умовах працаваць цяжка, што гэта вельмі часта інспіруецца з боку Мінска афіцыйнага падобнае стаўленне, но мы працягваем сваю дзейнасць. Бо якраз такі Лукашенко это першы чалавек, які зацікаўлены тым, каб каардынацыйнай рады не было, каб не было ўзаемадзеяння паміж дэмакратычнымі. Так, і мы з вами размаўляем, я думаю пачуць якраз ад вас, як вот выйсці з гэтага крызіса. Вы кажаце, што гэта такі лагічны працэс, так, натуральны працэс. Вот это мне баліць, што мы не бачым нават тут сярод сваіх, мы не бачым, як вот выйсці зноў на некую новую схему дамаўляцца. Не трэба попелам, трэба рабіць свае справы. Мы працягваем іх рабіць.